Коли вы с нами, значит, имкнение до ведаў, гэта ваша якасць. Кожны, хто цікавіцца роднай мовай, але карыстаецца ёю рэдка, можа паспрабаваць сябе ў ролі лінгвіста, даючы ўласнае тлумачэнне беларускім слоўным інтрыжкам. Дык гарбата ці чай? Дзе праўда? Касіў я з калюшыну. Паглядаў на дзяўчыну. Час навучыцца самому прамаўляць смакавітае беларускае слова. З перадачы «Размаўляем па-беларуску» гэта лёгка. Па суботах на тэлеканале «Беларусь 3».